Здаецца, тут яго няма. А можа, на палічках паглядзець? Таксама не відаць. Ой-ой-ой-ой. Сябры, вы ўжо тут. Прывітанне. А я мячик шукаю. Выпадкова не бачылі, не? А што, калі ён под столом? Дакладна! А допы нікому не схавацца, нават мячику. Ой, добрый вечер усім. І табе салют, Тёма. Ой, здаецца, я своечасова. Новая гульня? Які здагадлівы. Менавіта. Трапнае вока называецца. Ніколі не чуў. А правілы не складаныя? Вельмі простыя. Трэба з дапамогай мячыка збіць як мага больш кегляў. О, зразумела. І пераможа самы трапны. Дакладна. Ну, калі ты такі разумны, табе і пачынаць. На, трымай. Так. Зараз толькі я прыцэлюся. 1, Так. 2, 3. Ой, мімо. Тёма, з табою ўсё зразумела. Глядзі сюды, і вучыся. Так, 1, 2, 3, давай. Ёсць! Ну што, янот, нятрапнае вока? Зараз бачыш, як трэба? Бачу, аднак навошта адразу дражніцца? Ну, а калі гэта праўда? Ну і што з таго? Я, можа, лепш за цябе ў даганялкі гуляю. Ой, не смяшы! Калі гэта яноты, хутчэй за мядзведзяў бегалі. А чаму не? Вы ж такія нязграбныя ды кашалапыя. Хто? Мы? Ха-ха! На самай справе, калі добра разгонімся, мы можам сапраўдны аўтамабіль дагнаць. Подумаешь, зато мы, еноты, выдатно лазим по древу. Ой, трымайце мяне, скалалазы знайшліся. Так і вовсе не трэба смяяцца. Ой, а мы ведаеш што? А мы... Добрый вечер, мои маленькие сябры. Алло, салют! А мы, Привітанне. мядзведзікі, у адрозненне ад вас, янотаў, вельмі добра плаваем. Ой, что вы там плаваете? Мне не падалося, яны зноў спрачаюцца. Топа, Тёма, ай-яй-яй. Почакайте, Феечка, ну что вы, каб ты ведаў, гэта мы, еноты, па-лускуны сапраўдныя плыўцы. Вось і паласкайцеся далей. Половіць лапамі рыбу, як мы, вы так і не навучыліся. Сябры мои, так поводить себе непригожа. Ой, подумаешь, досягнення. Ну, ніякие уговоры на их не Да денежные. таго ж мы неверагодна разумныя і дапытлівыя. І што з таго? Галоўнае, шыкоўны хвост, якім вы, на жаль, не валодаеце. Ой. Здаецца, я ведаю, як спыніць гэтых спрэчнікаў. А мы? Ну, нарэшце ў пакоі запанавала цішыня. Ніхто больш не скардзіцца, не сварыцца, не дражніць адзін аднаго. Можна спакойна заняцца сваімі справамі. У чым справа, мои даражэнькія? Напэўна, хочаце даведацца, ці надоўга ў вас знік голас? Ну, я дакладна не ведаю, але чула, што такое здараецца з нявыхаванымі дзеткамі і можа працягвацца і дзень, і тыдзень, і нават год. Што? Не разумею, што вы кажаце? Просіце аб дапамозе. Ну, нават не ведаеце, атрымаецца ў мяне. Ну, калі толькі вы абяцаеце прыслухацца да маіх парадаў. Ну, добра. Тады слухайце уважліва і запамінайце. Дык вось, каб такога больш не здаралася, заўсёды гуляйце дружна і не крыўдзіце адзін аднаго непрыемнымі словамі. А калі раптам падчас гульні вы вырашыце паспрачацца, рабіце гэта ветліва і стрымана, як усе выхаваныя дзеткі. Зразумелі?
Ну, калі так, тады мы з маёй чарадзейнай палачкай вам дапаможам. Крэкс, пэкс, фэкс. Цёма! Феечка, а ўсё дзякуючы вам. І вашай чарадзейнай палачцы. А яшчэ дзякуючы таму, што вы паабяцалі заўсёды гуляць дружна і не крыўдзіць адзін аднаго. Феечка, мы будем стараться. Ну, калі так, глядзім мультфільм. Глядзім з задавальненнем. Дякуй вам, феечка, і за цікавий мультфільм. І за карысныя парады. Заўсёды рада дапамагчы. Ну а зараз час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Памятаем. Трэба чысціць зубкі. Мыць лапкі, тварыкі. Пацалаваць бацькоў і ў ложачкі. До пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои